Надыходзячы год па кітайскім календары лічыцца годам белага пацука, але ў мінскім заапарку гэтыя жывёлы сталі яшчэ і сапраўднымі акторамі. У галоўнай ролі тэатралізаванай праграмы навагодня «Кры-сота» пацук Вениамин і, канешне, Дед Мороз, чый домик адкрыўся гэтай пастаноўкай. Каждый год, уже 3 года подряд, я приезжаю в Минский зоопарк, чтобы поздравить всех детишек с Новым годом, конечно же, их родителей, бабушек и дедушек. З Дедам Морозам заўсёды побач яго ўнучка Снягурачка, разам з якой чарадзей і пасяліўся ў сваім драўляным доміку з курыцай, кроликами, морскими свинками и, конечно, пацуками. В зоопарке проходил конкурс «Как звери встречают Новый год». Ребята присылали рисунки, к нам пришло более 800 работ. Вот из этих 800 работ были выбраны победители, которые будут награждены призами от Дедушки Мороза. Падарункі атрымалі не толькі пераможцы, але і жыхары заапарку. Для паказальнага кармлення шымпанзэ супрацоўнікі заапарка зрабілі сапраўдны святочны стол. Іншыя жывёлы таксама не засталіся без увагі. У нас работают теплые павильоны, экзотариум, аквариум, террариум. Ну и, конечно, белорусские животные все находятся в уличных вольерах. Даже можно некоторых и экзотических животных увидеть гуляющими в вольерах. Это страусы, верблюды. Им холод нипочем, они привыкли к зимним условиям. Дарэчы, вольеры некаторых з іх упрыгожылі спецыяльна да святаў. У вялікім акварыуме экзотарыума нават размясцілі ёлку, каб трапічныя рыбы таксама адчулі навагодні настрой.